калі знаёміўся з кімсь, я казаў, што I'm from Кракоўша. І звычайно мне верили, казали, добро, Кракоўша, нормально. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. И вот там рождается Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Зміцер Лукашук у студыі, а шукаць і прамаўляць гэтую нацыянальную ідэю мы сёння будзем з маім госцем, які, можна сказаць, адмыслова прыляцеў з Тэхасу у Варшаву, у нашу студыю, каб прагаварыць сваё бачанне гэтай нацыянальнай ідэі і ўвогуле нашага шляху. Такім чынам, вітайце, жыхар Тэхасу, адзін з дырэктароў культурніцкай арганізацыі Белфест, Андрей Даўбянецкі. Прывітанне, спадар Андрей. Вітаю, спадар Зміцер. Рады, што даехалі. Я, дарэчы, вось заўсёды прыгадваю нашу з вами сустрэчу у Тэхасе, у вас на радзіме, не на радзіме, радзіма-то зразумела, там, дзе вы зараз жывіце, і заўсёды марыў працягнуць нашыя размовы, але зараз ужо пад запіс, каб вы маглі свае думкі выказаць. Ведаеце, я пачну з чаго? Наколькі я памятаю, вы ўжо даволі даўно жывіце ў ЗША. Колькі? Так, сапраўды, я з'ехаў, калі мне было 20 гадоў, а зараз мне ўжо 51 год. І вось гэты час я жыў за межамі Беларусі, але трэба таксама дадаць, што 3 гады я пражыў у Маскве. Была такая сітуацыя на працы. І таму, але збольшага так, я жыў у Злучаных Штатах гэтыя 30 гадоў. Вось я з гэтай нагоды хацеў бы, можа быць, за гэтыя 30 гадоў, што вы жывіце у ЗША, дзе вы там ужо у грамадстве амерыканскім і знаёмых, і сяброў там маеце, і ўвогуле жыццё знутры гэтае ўсё пабачылі, можа, мне падкажаце, таму што часам мне задаюць такія пытанні. От што вы тут вот са сваёй беларускай нацыянальнай ідэяй? А якая нацыянальная ідэя, там, да прыкладу, у немцаў, там, у французаў, у амерыканцаў? Так вось, ці зразумелі вы, ёсць у грамадзянаў, у народа ЗША нейкая нацыянальная ідэя, і калі ёсць, то якая яна? Тут можна доўга разважаць пра амерыканскую нацыянальную ідэю. Гэта і пэўная свабода, гэта, вы ведаеце, што амерыканская ідэя гэта жыццё, свабода і пагоня за шчасцем. Напэўна, я не першы, хто вам гэта кажа, і напэўна так можна характарызаваць амерыканскую нацыянальную ідэю. Сапраўды, да, вот асабліва пагоня за шчасцем, але гэта сапраўды вот як нацыянальная ідэя там у іх, вот у тых, хто вот лічыць сябе амерыканцаў. Я лічу, што так. Злучаныя Штаты гэта вельмі такая разнастойная краіна, жыве шмат розных людзей, розных народнасцяў, але гэта ідэя, я лічу, што яна ахоплівае вялікую частку жыхароў Злучаных Штатаў, так. А вы пранікліся гэтай іх ідэяй? Пранікся, яна мне падабаецца. Мне падабаецца, мне ўсё аб гэтай ідэі падабаецца, шчыра вам скажу. Таму што, як яна можа не падабацца? Жыццё, свабода і пагоня за шчасцем. А я вось гэтай нездарма задаў гэтае пытанне, калі мы ўсё ж такі разважаем пра беларускую нацыянальную ідэю. Вот вы, дарэчы, з'ехалі маладым хлопцам, 20 гадоў. Это фактычна вы што, ўжо і Лукашэнку нават не засталі? У мяне была магчымасць прагаласаваць на выбарах 94-го года у першым туры, але не ў другім. Таму я застаў спадара Лукашэнку і іншых дзеячоў. Але засталі яго як найбольш, як кандыдата ў прэзідэнты, але вот пад кіруючай дланню гэтага вечнага прэзідэнта не жылі. Але у гэты час, калі вы у такім узросце, калі вы з'язджалі, колькі беларускага, я маю на ўвазе беларусацэнтрычнага, беларусаарыентаванага у вас было? Вам была цікавая, там, я не ведаю, там беларуская культура,
там літаратура, мова і ўсё астатняе. Наколькі вот гэта было такое, што з'язджаў сапраўды беларусацэнтрычны спадар Андрэй з Беларусі, ці якім вы сябе якім вы вот памятаеце сябе ў той момант? Ну, гэта добрае пытанне. Я быў даволі маладым хлопцам, як вы трапна так заўважылі. І некія пэўныя ідэі у мяне былі, беларускую мову я ведаў, гісторыяй цікавіўся, за палітыкай таксама сачыў. Але гэта не значыць, што гэта было нешта такое вельмі цэнтральна важнае для мяне. Але так, я ведаў, я хадзіў на сустрэчы, пэўныя сустрэчы культурніцкія, і памятаю, быў на сустрэчы, на нейкіх сустрэчах там нават з палітыкамі, слухаў, што яны прамаўлялі. Таму так, у нейкай ступені я быў беларусацэнтрычным уже тады, але гэта не было некай цэнтральнай такой ідэі. І калі я ехаў у Злучаныя Штаты, я ехаў, вядома, за амерыканскай марай. І неяк менш у той час думаў пра некія беларускія пытанні. Але ж вось яны мяне не пакінулі і засталіся са мной. Але у той час, што вас... Чаму у вас было, і адкуль яно было, гэта цікавасць да той жа самай беларускай гісторыі? Таму што я прыгадываю таксама тыя часы, калі вот людзі, якія адвучыліся, там, скажем, у савецкай беларускай школе, беларуская ўся гэтая тэматыка падавалася вельмі так, не вельмі добра, скажем так, і асаблівай цікавасці да вот менавіта беларускасці не было ў людзей. Адкуль яна ў вас узялася? Ну, вы ведаеце, трапляліся некія пэўныя людзі ў маім жыцці, ад якіх даводзілася чуць тое, што, магчыма, не было мэйнстрымам. Быў пэўны чалавек у Доме культуры в горадзе, дзе я вырас. Былі пэўныя кружкі, былі пэўныя некія паездкі на пэўныя канцэрты. І вось я ў участкі гэтага ўдзельнічаў, але ізноў, у нейкі момант мой бацька забараніў мне нават хадзіць. Чаму? На сустрэчы. Таму што было у яго нейкае адчуванне, што гэта можа прывесці да праблем для мяне. І ён сапраўды забараніў мне, і я не хадзіў пасля некага моманта. І гэта быў, напэўна, некі там 90-91 год, недзе там быў путч, можа, памятаеце. Да. І сапраўды, ён меў рацыю, таму што калі адбыўся путч, я памятаю, што мая маці і мае бацькі памерлі, на жаль, ужо. Я магу вам вольна расказваць, што як адбывалася. Што мая маці была ў нейкім там спісе грамадзян, якіх планавалася арыштаваць, калі путч перамог. Але путч не перамог, і гісторыя пашла такім шляхам, якім яна пашла. Але мой бацька вот ён нешта такое адчуваў, і вот ён не хацеў, каб я занадта глыбока трапляў у некае беларускае кола. Вось так было, гэта праўдзівая гісторыя. Але вас, все ж таки, вам гэта было цікава? Мне было цікава, да. Але мне вот цікава чаму? Таму што такое прывівалася стаўленне, што беларускае яно ўсё нейкае такое трэцісортнае, як кажуць, некае вот такое месцічковае, сялянскае, і гэта мова вясковая, калгасная, гавары па-гарадскому, а не па-калхознаму. Это ж вот мы з тых часоў памятаем, што ўсё робіцца дзесьці там у Маскве, у Расіі, адтуль усё там правільна ідзе. І было такое так гэта было ў беларускім грамадстве шмат у чым. У вас было такое адчуванне, што вы тады са сваёй цікавасцю да беларушчыны нейкая белая варона? Не было такога адчування. Ізноў, я ж неяк так, я не выдзяляўся занадта моцна неяк са свайго кола. У мяне нейкія былі думкі, нешта я там ведаў, нешта чытаў для сябе, але я не хадзіў са сцягам і не там заяўляў, што давайце ўсе жыць вось такім чынам, а не гэтым чынам. І таму, магчыма, былі нейкія іншыя людзі, якія гэта рабілі, але на мяне такога ціску не было. Магчыма, таму што я неяк не занадта моцна актыўна стаў на гэты скользкі, скажем так, шлях у той час. Цікава. Тым не менш, вось вы з'ехалі ў ЗША. Стала зразумела, што вы будете тут будаваць сваё жыццё, што гэта краіна, у якой вы будете жыць, дзе будзе ваш новы дом, сям'я, дзе будуць расці вашыя дзеці. Для Беларусь, для вас ужо, безумоўна, гэта моя радзіма, там мае бацькі, там
магілы бацькоў дзядоў, але гэта ўжо пройдзены этап. Вот такое стаўленне ці было, вот як вы сябе бачылі у будучым, там скажем, праз год-два пасля таго, як вы з'ехалі? Ну, я заўсёды ведаў, што я беларус, я з Беларусі, што ў культурным сэнсе я беларус, і ніякіх іншых пытанняў не магло нават быць. Я ніколі не адмаўляўся таго, што я беларус, што мову я ведаю, што краіну я разумею, што гэта таксама мая краіна. Калі я час ад часу прыязджаў, мне было прыемна знаходзіцца ў Беларусі, слухаць нейкую музыку, частавацца нейкімі стравамі, хадзіць у той жа лес, ці на нейкі канцэрт, ці ў тэатр. Я ўсё гэта вельмі любіў і люблю, і мне гэта ўсё падабаецца. Таму так, у мяне было маё амерыканскае жыццё, але я ніколі не адмаўляўся ад таго, што я з'яўляюся беларусам у той же самы час. Мне здаецца, гэта гарманіруе нармальна у амерыканскім кантэксце. У цябе ёсць некая амерыканская такая вось твоя культура, жыццё, некая твой такі твар амерыканскі. Але ты можаш мець таксама іншы твар. І вось можна быць адначасова і амерыканцам, і беларусам. Я так лічу. Але калі побач з табой няма тваёй нейкай там беларускай атачэння, суполкі, там сяброў, вот это. Калі ты вот адзін, наколькі магчыма захаваць гэтую беларускасць? Цяжка, так, да. Я да чаго кажу, таму што і гэта тычыцца не толькі тых, хто з'язджаў у ЗША, увогуле ўсіх беларусаў, якія з'язджалі за мяжу, неважна куды, у Еўропу, у Амерыку, у Канаду, там у Бразілію, там ці ў Новую Зеландыю. Раней я заўсёды вельмі здзіўляўся вот гэтаму уменню беларусаў з'ехаць, вот такое адчуванне, што з'ехаў беларус і знік. Всё, прапаў, і беларуса няма, зато паявіўся новы паляк, новы немец, новы новозеландец ці новы канадыец. І ўсе яны, все, яны як забыліся, адрынулі і ўсё. Такая мімікрыя, там, ці добрае уменне сацыялізацыі, ці там хамелеанізацыя такая. Як вас это абмінула? Якім чынам? Вы ведаеце, што я не згодзін з гэтым вашым тэзісам, я хочу з ім крыху паспрачацца, калі дазволіце. Конечно. Я не ведаю, як адбываецца ў Польшчы ці ў Германіі ці яшчэ недзе, але ў Злучаных Штатах тое, што я назіраў. Так, беларусы прыязджалі, але я не бачыў, каб нехта так ужо хутка станавіўся амерыканцам. Хутчэй, я бачу, як людзі станавіліся рускімі ў эміграцыі. Так, гэта было нейкай часткай такой савецкай культуры. Але каб такімі ўжо амерыканцамі нехта вельмі хутка станавіўся, я такога не бачыў. Магчыма, гэта неяк па-іншаму адбываецца ў Польшчы, дзе культуры больш блізкія. Вось так. Я разумею, напэўна, больш глыбокі сэнс таго, што вы кажаце, што проста беларуса няма, ён некуды знік і ён грошы на нейкія беларускія канцэрты свае не траціць, кніжкі не купляе, такімі пытаннямі не цікавіцца. У гэтым сэнсе так, я магу згадзіцца з вашым тэзісам. Вот я про то і кажу, што можа быць, дзесьці там у пэўных момантах там я памыляюся, у дачыненні да ЗША канкрэтна. Просто калі да 20-го года мы там думалі, а што вот беларуская дыаспора? Вот дзе яна? Чаму, нават не кажучы пра чайнатауны, якія ёсць паўсюль, нават не кажучы там пра іншыя нейкія такія там армянскую дыаспору, якая ўвогуле там стала ўжо такім як сімвалам такого нейкага адзінства і салідарнасці. Але паглядзіш, украінская дыаспора і да 20-го года там, і тым больш да 22-го года яна неяк была, і пра яе мы чулі, нават мы чулі. А пра беларускую, да, мы ведалі, што ёсць у Рада БНР у Канадзе Івонка Сурвіла, якая раз на год да 25 сакавіка нагадывала пра сябе нейкім зваротам. Мы ведалі, што ў Нью-Йорку ёсць беларуская царква, каля яе там нейкая суполка, і ўсё. Больш нідзе ніхто нічога і не бачыў, і не чуў, і не праяўляўся. А ў 20-м годзе беларусы праявіліся ўсе. Зараз беларускія суполкі, калі я не памыляюся, ёсць ледзь не ў кожным вялікім горадзе ЗША. Адкуль яны ўзяліся раптам? І дзе яны былі да гэтага? Да. Вы ведаеце, у Тэхасе, я крыху тут раскажу пра тэхаскія справы. Першы беларускі фестываль адбыўся да 20-го года. Уже ў 2018 годзе былі
пэўныя знаёмствы і дастаткова людзей сабралася ў адным месцы і зладзілі беларус На 25 сакавіка. не дакладна на 25, але гэта Ну да гэтай даты я маю наваць Так, да стагоддзя БНР. ну некім чынам такім было так. І потым быў 20 год, з'явілася шмат больш людзей. Ну як вы добра ведаеце, 20 год сапраўды гэта была такая моцны такі удар, які ўсё скалыхнуў, і з'явіліся некія людзі, зацікавіліся беларускімі пытаннямі і культурнымі і некімі іншымі. Ну шмат людзей з'явілася, ну якіх я не ведаў, скажем так. Сапраўды гэта было. Ну і вось, ну калі пра фестывалі, якія мы ладзілі, першы быў у 18 годзе, потым другі быў у 20 годзе якраз і быў, і быў яшчэ адзін у 22 годзе. Таму ну вось гэта ну гэты накірунак ён быў запачаткаваны да 20 года, і ён працягнуўся пасля 20 года. І я вельмі рады гэта бачыць, таму што ну, мы маем магчымасць бачыць нейкіх выканаўцаў беларускіх, напрыклад таго ж Сяржука Догушева і іншых, я магу называць імёны. І тое, што гэта адбываецца ў Техасе, ну, мяне гэта вельмі радуе, мне прыемна. Таму што ну, мне самому цікава ў нечым такім удзельнічаць. І тыя ж мае дзеці, яны бачаць, што нешта такое адбываецца, нешта адкладваецца ў іх у галаве. І гэта можна сказаць пра іншых людзей таксама. Людзі застаюцца ў кантакце з культурай сваёй радзімы. Я лічу, што гэта вельмі добрая справа, слушная справа. Як вы лічыце, ўсё ж такі наколькі рэальна гэтую цікавасць да сваёй спадчыны, да спадчыны сваіх бацькоў, сваіх дзядоў захаваць надалей? І я кажу зараз і пра тых беларусаў, якія жывуць, скажем так, у замежжы даўно, у 20-м годзе яны там прачнуліся, і каб яны не засыпалі далей, і так і дзяцей вось гэтых беларусаў, якія можа быць ужо нарадзіліся у ЗША. Вот як вам бачыцца магчымасць захаваць гэтую цікавасць? Я думаю, што такая магчымасць ёсць. Ну, як вы ведаеце, беларускія выканаўцы час ад часу трапляюць у Злучаныя Штаты і ладзяць пэўныя імпрэзы. І гэта звычайна канцэрты. І я лічу, што такога павінна быць больш. І калі канцэрты адбываюцца ў розных гарадах, адпаведна жыхары гэтых розных гарадоў трапляюць на канцэрты і слухаюць нейкую музыку, набываюць нейкія цішоткі, дыскі, знаёмяцца з выканаўцамі. І гэта цудоўна, таму што, скажем так, 20 гадоў таму назад нічога такога ў тым жа Техасе не было. Зараз яно ёсць. І гэта вельмі здорава, я лічу. А наколькі это, як надоўга гэта, скажем так, таму што лічыцца ж, калі там ужо другое, а то трэцяе пакаленне так дакладна, яно ўжо не асацыюе сябе з радзімай сваёй продкамі, з культурай сваіх продкаў і гэтак далей. Ну так, гэтыя працэсы будуць адбывацца, і гэта нармальна. Ну, беларусы гэта не першыя, хто прайшлі гэтай такой сцяжынкай. Былі італьянцы, былі, ну, можна называць шмат розных нацый, і ну, вядома, што італьянцы, якія прыехалі там 100 гадоў таму, магчыма, не ведаюць італьянскую мову, але яны ведаюць, што яны італьянцы, і гэта таксама немалаважна. Яны ведаюць італьянскую кухню, яны ведаюць, магчыма, рэлігію, ведаюць нейкія культурныя асаблівасці. Так што ну, нешта такое будзе працягвацца. А ці будзе заставацца мова, я думаю, што мова часцей за ўсё заставацца не будзе. Але гэта аб'ектыўныя факты. Тут цяжка з гэтым нешта зрабіць. Але я так думаю, што вот можа быць сапраўды вот, нават гэты момант, калі мы кажам пра эміграцыю, пра дыаспару, гэты момант, што калі чалавек кажа я амерыканец, но я беларус, ён вельмі важны, да, ці не? Ну, я лічу, што так. Я думаю, што ну, на самой справе так адкажа большасць беларусаў, якія жывуць у Злучаных Штатах. Цяпер, да. Раней такога не было. Раней можна было пачуць, што я рускі. Ну, таму што трэба тлумачыць, а дзе там тая Беларусь, а што яно такое, а мы ж все лянуемся тлумачыць нешта. Ну, я тут магу нават падзяліцца ну, асабістым досведам такім. Калі ты недзе там
Ну, на пытанне, якое ўзнікае даволі часта, адкажаш, што I'm from Belarus, то ёсць вялікі шанс таго, што цябе не зразумеюць. Падумаюць, што ты сказаў нешта дзіўнае, магчыма, з вельмі кепскім акцэнтам. І, ну, гэта стамляе. І, ну, я асабіста выдумаў такую для сябе гульню, і мне было цікава ў яе гуляць. У той час, і гэта была сярэдзіна 2000-х, выйшаў фільм «Термінал». Ёсць такі. І там упаміналася несапраўдная выдуманая краіна Кракоўша. І вось я, каб у 150 раз не ісці па кругу I'm from Belarus, і людзі не разумеюць, што такое, калі знаёміўся з кімсь, я казаў, што I'm from Кракоўша. І звычайна мне верылі, казалі, добра, Кракоўша, нармальна, і пашлі далей. Але час ад часу нехта казаў, ну не можа быць, няма такой краіны. І гэта было вельмі рэдка. Але, ну, ізноў, вялікая большасць людзей, я думаю, адказвалі, што яны з Расіі. Расію ведалі, і, ну, на жаль, так было. І я думаю, што, ну, напэўна, ну, у нейкай ступені гэта працягваецца нават зараз. Але, ну, я з маім досведам, я асабіста, я ніколі не казаў, што я з Расіі, гэта для мяне, ну, я просто, у мяне язык не паварочваўся, я не мог так сказаць. Это было немагчыма. Але я ведаю, што шмат хто на это пытанне адказваў вось так, вось такім чынам. С аднаго боку, сапраўды ёсць такое, калі вот не ведаюць нават, дзе знаходзіцца гэтая краіна, а можа нават і першы раз чуюць вот нейкая там Беларусь, лянотна, асабліва калі часу няма, жадання няма тлумачыць і ўсё, і там што-нибудь скажаш і ўсё. Я нават прыгадываю, я ляцеў аднекуль таксама па ЗША, у аэрапорце у мяне спыталіся там, адкуль Беларусь, а где гэта? Я сказаў, паміж Польшчай, не, говорю, Польшча ведаеце дзе? Да. Говорю, вот паміж Польшчай і Украінай. А ўжо Украіна была на слуху, как бы тады ўжо зразумелі, дзе гэта, што гэта. І так, але ёсць і іншы момант, калі ў чалавека ёсць нейкая гордасць за сваю нацыю. А беларусам ёсць чым ганарыцца. Вот калі пасля 2020 года быў, все чулі про беларускія пратэсты, і как бы з гордасцю ты казаў, я Беларусь, вот это мы там, вот это у нас, вот там вот адбываецца у Беларусі. Пройдзе пэўны час, пратэсты да перамогі не прывялі. І ці не мы вернемся мы ізноў да таго, што а няма чым ганарыцца асабліва, поэтому і што нам тут тады выпячваць сваю беларускасць? Ну, ёсць нешта такое сапраўды, але, ну, для мяне Беларусь застаецца нейкай марай. Сапраўды, калі зараз паглядзець на рэчаіснасць, яна выглядае даволі кепска, але мара застаецца. І вось з гэтай марай я асабіста не хачу развітвацца. І таму трэба глядзець праз нейкую будучыню і бачыць нешта ў будучыні і да таго ісці. І тады так, я думаю, што магчыма спадзявацца, мець нейкае бачанне і да яго ісці, і вось з гэтым не крочыць па жыццю. Таму што, ну, рэчаіснасць, на жаль, як вы ведаеце, яна такая, што ганарыцца няма чым зараз, на жаль. Ну да, няма чым ганарыцца, і сапраўды вот думаеш так вот, ну вот, можа нам сапраўды не хапае нейкай такой міфілагізацыі сваёй гісторыі, сваёй культуры, ўсяго астатняга, нейкага такого храброго сэрца свайго, каб можна было, а мы вот, глядзі, якія тут. Что-то вот мы все такие, нават почитать классику, это все такое, я мужик беларус, бедный няшчасны, вот мы такие вот все, где гэты? Чуб на бок, шабля нагала і пайшоў галовы секчы. Не хапае такога, да? Ну, вось ёсць такія пэўныя падзеі ў гісторыі, дзе можна нешта такое знайсці. Але таксама ёсць думкі, што, магчыма, наш шлях нейкі іншы, што мы не захопнікі, мы не імперыя, і мы сапраўды не імперыя, і нам гэта не патрэбна. Магчыма, вакол нечага іншага трэба будаваць ідэю. Але чаму я згадзіўся з вами размаўляць пра ідэю? Я просто, сапраўды, я лічу, што тэма вельмі цікавая. Яна мяне заваражыла, магчыма, як і вас, ўжо даўно, скажем так. І я вось думаў, чаму, скажем, некі гурт, скажем, Би-2, Лёва і Шура, чаму яны адной песні не спелі на беларускай мове? Вось чаму так?
з'ехалі і нічога не сказалі нават такога і ніякім чынам не звязаліся без Беларусю. Вось чаму мы губляем людзей, і можна шмат іншых людзей таксама знайсці і узгадаць, якія з Беларусі, але яны просто зніклі, ці займаліся некімі іншымі справамі, ці працавалі на некую іншую культуру, і сябе як бы ўзялі на сябе некую іншую культуру. І вось чаму так адбываецца? І я вось думаў, і сапраўды неабходна, каб, напэўна, з'явілася некая ідэя, якая ахапіла бы шырокія масы, скажем так. І вось якая гэта ідэя? У гэтым сапраўды вельмі цікавае пытанне. Я б хацеў, каб такая ідэя з'явілася, і таму вось размовы, якія вы праводзіце з вашымі гасцямі, для мяне вельмі цікавыя. Я іх слухаю, і яны мяне заваражваюць, скажем так. Спадар Андрей, а вот вы далі сабе, знайшлі адказ на вот гэтае пытанне, якое вы самі задавалі і сабе, зараз нам усім. Чаму так адбываецца, калі чалавек з'язджае і ніякім чынам не хоча далучацца да культуры, не культуры, а ўвогуле неяк так атаясамляцца з Беларусю, з беларускасцю і ўсім астатнім? Чаму? У чым прычына? Гэта недзе закладзена на нейкім такім узроўні падсвядомасці ад дзядоў, прадзедаў нам перадалося, якія там галоўнае выжыць, схавацца, дзе-то там у балоце зашыцца, нас нема. Як напісаў Акудовіч, мяне нема, да, вот это беларуская, вот у гэтым ці ў чым прычына? Я крыху здалёку тут зайду. Я хочу паспрачацца яшчэ з адным вашым тэзісам. Вось вы, такая думка была, што ідэі няма нават у беларускай дзяржавы, што яны спрабавалі некую ідэю прыдумаць і не змаглі. Але ж мне падаецца, што ідэя ў дзяржавы ёсць, яна даволі паспяховая. І тут я з маім узростам, я памятаю гімн БССР чамусьці. Лепш бы я яго не памятаў, але я памятаю. І там ёсць такія словы, што мы, беларусы, з братняю Руссю разам шукалі к шчасцю дарог. І там можна працягваць. І атрымліваецца такім чынам, што мы, беларусы, можам нешта толькі зрабіць, калі мы разам з братняй Руссю. І мы павінны быць гэтай братняй Руссю. І вось такім чынам гэта ідэя, яна існуе. І вельмі шмат беларусаў, яны сочаць за расійскай культурай, слухаюць музыку, чытаюць кніжкі, нешта яшчэ робяць. І такім чынам, на жаль, я лічу, што павінна з'явіцца нейкая новая ідэя, якая дазволіць больш шырокім масам беларусаў адысціся ад гэтай братняй Русі некуды ў іншы бок. І вось, магчыма, тады атрымаецца стварыць нешта новае, то, чаго мы ўсе хочам і чаго зараз не існуе у тым маштабе, у якім хацелася бы, каб яно існавала. Тут не са мной вы спрачаліся, таму што гэта не мой тэзіс наконт нейкай там этой дзяржаўнай ідэі, ідэалогіі ўсяго астатняга. Гэта мне і Александр Федута расказваў пра вось гэтыя спробы замовіць адмысловым сацыялагічным структурам, каб яны сфармулявалі, распісалі, там кніжкай выдалі нацыянальную ідэю, стратэгію нацыянальную такую, але не атрымалася. Таму гэта не са мной, хаця тут я з вами згодны, але гэта закладзенае, я так разумею, ўсё ж таки не сённяшнім рэжымам. Гэта закладзенае нават не савецкай уладай. Вось гэтае, што мы нейкая там частка неадрыўная ад расійскага ўсяго, яшчэ колькі ўжо 300 гадоў пасля акупацыі расійскай імперыі. Сапраўды. І я яшчэ думаў, што вось павінна нешта адбыцца. Магчыма, павінен з'явіцца палітык ці нейкі чалавек, хто зможа аб'яднаць вялікую колькасць беларусаў нейкай ідэі. І я вось, гледзячы на маё жыццё, я памятаю было толькі 3 сітуацыі, калі я бачу, і 2 з іх мяне вельмі засмучваюць, а 3 мне падабаецца. Але тым не менш, першая сітуацыя. Рэферэндум выходзіць ці не Савецкага Саюза. 82% галасуюць, што застаемся. Нацыя была аб'яднаная? Была. 82% гэта шмат, гэта большасць. І ніхто не спрачаецца, сумленныя вынікі былі ці не. Далей, 94 год.
80% галасуе за спадара Лукашэнку, і зноў гэта вялікая лічба, гэта большасць, гэта трэба ўлічваць. Нацыя была, на жаль, аб'яднаная вось такім вот чынам. І трэці раз, 20-й год, з'яўляюцца неафіты, якія кепска ведаюць, чый Крым, але большасць галасуе за неафітаў. І вось, што цікава, спадар Бабарыка і іншыя, яны аб'ядналі нацыю, чаго не было з 94-го года. Такім чынам прайшло колькі гадоў? Даволі шмат, але гэта адбылося. І таму вось я думаю, што выстраліць у наступны раз. Нешта павінна такое з'явіцца, што ізноў дазволіць аб'яднаць вялікую колькасць, большасць беларусаў. Але вось гэтае аб'яднанне, якое, возьмем апошняе, самае такое, я так разумею, пазітыўнае, якое вы у якасці пазітыўнага прыводзіце, 20-й год, мы добра памятаем гэты 20-й год, мы добра памятаем гэта аб'яднанне, калі пад бел-чырвона-белымі сцягамі мора людзей, і побач стаяць вось умоўна 3 чалавекі, і адзін кажа: я супраць Лукашэнкі, але я за Россию, за Путина, стоячы под бел-чырвона-белым сцягам. Побач з ім кажа: я супраць Лукашэнкі, я за незалежную Беларусь, але не подходите ко мне со своим беларускім языком. І трэці стаіць побач, які і за незалежную Беларусь, супраць Лукашэнкі, і за беларускую нацыянальную суверэнную Беларусь. Вось яны 3. Вот яны ўсе разам, вось яны ўсе супраць Лукашэнкі. Вот яны аб'яднаныя. Але што вось з такім аб'яднаннем далей можна пабудаваць? Якое нацыянальнае ці нацыянальную дзяржаву можна пабудаваць? Пачынаць трэба з таго, што неабходна спыніць вынішчэнне мовы, культуры і ведання гісторыі ўнутры краіны. Таму гэта павінен быць пачатак. А як падзеі будуць развівацца далей, тут сказаць цяжка. Мы жывем у такім свеце, які вельмі хутка змяняецца. І навогуле зараз філасофскую такую думку вам скажу, што развіваецца штучны інтэлект. І вось, магчыма, увесь свет, як мы жывем, як мы ўзаемадзейнічаем адзін з другім і з усім вакол нас, яно зменіцца кардынальна. І вось тут я думаў, што вось гэту гонку пабудову штучнага інтэлекта хутчэй за ўсё выйграюць Злучаныя Штаты. І гэта будзе у інтарэсах Беларусі, таму што калі Злучаныя Штаты стануць шмат мацнейшымі, чым яны зараз, гэта створыць яшчэ большую сілу. І я спадзяюся, што Злучаныя Штаты застануцца такой сілай, якая будзе ўсё ж такі несці дабро для света і для дэмакратыі, і для свабоды ў іншых краінах. І у тым ліку Беларусь, я хачу бачыць таксама лепшае будучае для гэтай краіны. Я хачу, каб Беларусь была беларускай, больш беларускай, чым яна ёсць зараз. Ведаеце, што скажуць, асабліва тыя, хто зараз знаходіцца ў Беларусі. Ты там, седзячы ў сваім Тэхасе, можаш хацець все, што хочаш. І ты тут, вот Лукашук, седзячы ў Варшаве, можаш хацець все, што хочаш. А мы, хто зараз жыве ў Беларусі, у нас сваё бачанне. Нам дастаткова той беларускасці, якая у нас тут ёсць, будзе, ці не будзе. Нам тут ёсць. Шо вы тут нам камандуеце, сваё бачанне нейкае сваё расказваеце? Сапраўды, але ж мы маем права, я маю права на маё бачанне, і я не саромеюся пра яго гаварыць. У мяне вось такое бачанне, магчыма, у кагосьці некае іншае бачанне. І гэта нармальна. Але тут я ізноў павінен вярнуцца да таго, што павінен з'явіцца палітык, які будзе мець нейкія ідэі, якія аб'яднаюць вялікую колькасць беларусаў. Нешта павінна выстраліць. І вось зараз я, на жаль, гэтага не бачу, але я хачу гэта ўбачыць пры маім жыцці. І я спадзяюся, лепш гэта было б, каб гэта адбылося хутчэй, чым пазней. Это мы заўсёды ўсе хочам, каб хутчэй, каб здарылася штосьці хорошае учора ўжо, а не некалі там у будучым. Андрэй, некалькі момантаў. Першы момант, вот вы узгадалі пра ЗША, яе пажаданую ролю у зменах пазітыўных, станоўчых ва ўсім свеце.
і для Беларусі. Найперш вось мы ўсё ж таки з нашага беларускага глобусу глядзім на ўсю сітуацыю. А як вам падаецца, можа такая не глобальная, не філасофская думка, але мне ўсё ж таки цікава ваше бачанне, тому что зараз шмат размоў про тое, что той же самы Трамп спрабуе павесці ЗША, перабудаваць ЗША па лекалах, па якіх жывуць і дзейнічаюць Лукашенко, Путин, там іншыя, там можа быць нейкія там аўтарытарныя, таталітарныя дзеячы, уладары, і што, маўляў, ён таксама вот хоча з ЗША зрабіць вось такую, каб ён там быў цар і бог. Наколькі гэта рэальна і якія пагрозы гэта ў такім выпадку можа несці? Ну, я думаю, что нам еще вельмі далёка до нейкай такой вось ситуации. Злучаныя Штаты все ж таки маюць моцныя інстытуты, і я не бачу вялікай такой же рызыкі, что з'явіцца нейкая новая амерыканская такая дыктатура по мадэлі, якія вы опісалі. Я лічу, что гэта не... Что шмат хто хвалюецца на гэтую тэму, але я лічу, што гэта перабольшана і што такой же праблемы не будзе. Ну, гэта маё бачанне. Дарэчы, я не просто так задаў гэтае пытанне, як таму, што ўсё ж таки вот змяняюцца нейкія там мэйнстрымныя цячэнні, палітычныя, там іншыя там бачанні і ўсё астатняе. І я вярнуся да той нацыянальнай ідэі амерыканскай, якую вось мы мне агучылі. Я шмат разоў таксама чуў такія думкі, што нацыянальная ідэя, любая, беларуская, там яна, ці якая іншая, там французская, там нямецкая, яна не можа быць адной аднолькавай цягам там праз вякі і стагоддзі. Што яна ўсё ж таки змяняецца ў адпаведнасці з нейкай там з часам. Грамадства мяняецца, патрэбы мяняюцца, нацыянальнае бачанне нацыянальнай ідэі мяняецца. Калі мы кажам, што вось там такая была нацыянальная ідэя, ці такую вы нацыянальную ідэю пабачылі там 30 гадоў таму, а можа яна і 100 гадоў таму ў ЗША было, а сёння вот з гэтымі зменамі вам не падаецца, што і нейкае такое фармуляванне нацыянальнай ідэі амерыканскай таксама мяняецца? Не, яна застаецца. Ну, ідэя, якую мы ў пачатку размовы з вами абмеркавалі, яна не змянілася. І я не чакаю, што яна зменіцца ў Злучаных Штатах. Напэўна, з'яўляецца больш нацыяналізму ў Злучаных Штатах, чым было раней. Але гэта не ставіць крыж на ідэі жыцця, пагоні за свабодай і шчасцем. Не, я не думаю, што гэта ідэя некуды дзенецца са Злучаных Штатаў. А калі мы кажам тады ўвогуле пра вось гэты тэзіс, што нацыянальная ідэя павінна мяняцца разам з грамадствам, з гісторыяй і ўсё астатняе. Вот калі бярем зараз не ЗША, а Беларусь. Мне цяжка сказаць. Усё ж таки мне падаецца, што ідэя павінна... давайте я... Як мне падаецца, што павінна адбыцца першым чынам, павінна стаць менш братняй Русі ў мазгах вялікай колькасці беларусаў. І таму, магчыма, калі у гімне БССР быў радок «Мы беларусы з братняю Русю», то у нацыянальнай ідэі, якая, магчыма, мае прыйсці, павінна быць нешта накшталта «Мы беларусы» і давайте паменш братняй Русі. І вось тады нешта у нас атрымаецца. Ну, згодны. То бок, вы лічыце, што мы павінны нейкім чынам ад вось гэтага расійскага свету, ад гэтай братняй Русі закрывацца, умоўнымі мяжой, вот бетонную сцяну пабудаваць на ўсходняй мяжы. Я не ведаю наконт бетоннай сцяны ці нечага такога, але я больш думаю пра то, што адбываецца ў мазгах людзей, у галовах людзей, у нейкім свядомасці людзей. Вось гэта больш важна. Калі якую музыку людзі слухаюць, якую літаратуру чытаюць, якую філасофію, чые селебрытіз являюцца нашымі селебрытіз, што мы абмяркоўваем,
вось гэта вось я больш пра такія рэчы думаю. Ведаеце, вот я слухаў вас і я ўзгадываў сапраўды, вот калі мы записывалі праграмы, якія ўвайшлі вось у гэтую кнігу «Нацыянальная ідэя на маршы», а гэта быў 20-й год, лета, восень, зіма 20-го года найперш, калі адбываліся дваровыя сустрэчы, і падчас гэтых дваровых сустрэчаў беларусы самі па сваёй ініцыятыве запрашалі і слухалі з вялікім задавальненнем і цікавасцю беларускіх музыкаў, розных там і рокераў, і не рокераў, усіх астатніх, запрашалі пісьменнікаў, запрашалі гісторыкаў, запрашалі філосафаў. Мацкевич, философия по-белоруску, ничего не понятно, но очень интересно, лупи Мацкевич. Открывали для себя вот это все с таким здивлением. Вау, «Поветренный шар», какая классная песня. А то, что на той момент 20-го года «Поветренный шар» Вольский 23 года, здаецца, уже лупил. Как-то где вы были, вот, белорусы? Но они открывали для себя. И я до чего это кажу? Мы калі размаўлялі пра гэты феномен такога шакуючага адкрыцця беларусамі ўсяго беларускага для сябе, усе мае госці казалі: вы бачыце, што адбываецца з беларускім грамадствам? Яно змяняецца, і гэтыя змены незваротныя. Но, на жаль, як мы зараз бачым, перамогі ў 20-м не атрымалася. Зараз ідуць рэпрэсіі, зараз все пераследуецца, зараз все ціснецца, зараз ізноўку гэты рускі мір уваходзіць у ідзе ў Беларусь. Наколькі, на ваш погляд, гэтыя змены незваротныя? Наколькі цікавасць у беларусаў да свайго, яна сапраўды ёсць? Это добрае пытанне. Я думаю, што калі зацэментаваць некую такую цякучую сітуацыю на наступныя 50 ці 100 гадоў, то, магчыма, мала што застанецца ад некай беларускай свядомасці, культуры і ўсяго іншага. Але зусім не абавязкова так павінна адбыцца. Гісторыя можа пайсці рознымі шляхамі. І вось я не гатовы як бы смірыцца з тым, што зараз тут пакладуць цэмент і все будзе закрыта на наступныя 50-100 гадоў. Я не маю такога бачання, не хочу гэта верыць. Мяне вельмі суцяшаюць словы нашых суразмоўцаў, якія кажуць, што як это не дзіўна, што нават калі цэментам заліць, то пры нейкіх спрыяльных абставінах, вот так кажуць, як 20-й год шкрэбануў беларуса по гэтаму цэменту, і раз з-пад гэтага цэмента нейкія беларускія там васількі полезлі, вот усё это пагоня выявілася, у кожнага, ледзь не у кожнага, дзе-то там у чароўнай шуфлядцы чырвона-белы сцяг знайшоўся і гэтак далей, што, маўляў, цэментуюць ужо колькі стагоддзяў, а яно ўсё адно вылазе. І хочацца верыць, што так яно і будзе. Але ці ёсць у вас вот падставы меркаваць, што так яно і сапраўды і будзе вот працягвацца, што пройдзе яшчэ там 50, 100, 150 гадоў гэтага цэментавання, але праз 150 гадоў раз зручная сітуацыя, гоп, і эта беларускасць зноў выскачыць. У мяне была такая некая, як я сабе мог уявіць, што як можна апісаць сітуацыю, якая адбываецца. Умоўна, скажем так, што Беларусь — гэта кролік, трусік, якога з'еў удаў. І вось гэты трусік варушыцца яшчэ крыху страўніку гэтага ўдава, але не вельмі моцна. І калі нейкі час пройдзе, то трусік знікне канчаткова. Але, магчыма, некі іншы драпежнік нешта зробіць з гэтым удавам, ці удаў нейкім чынам сам памрэ, так ці інакш. І вось тады у трусіка з'явіцца нейкі шанец. І гэта не вельмі, скажем так, не ідэальнае такое параўнанне, таму што, па пэўных прычынах. Але, вось сапраўды, нешта павінна адбыцца з удавам, я лічу.
Тут я цалкам з вами згодны. Засталося толькі зразумець, ці сапраўды існуе вот гэтая пагроза для удава такая вот, ну, которая нам на карысць, але вот все ж таки да. Але давайте вот працягнем ваши развагі про штучны інтэлект, увогуле про вот гэтыя змены, якія ідуць у свеце. Глядзіце, ну сапраўды свет змяняецца. Штучны інтэлект, такое адчуванне, што гэты наш шарык становіцца яшчэ меншы па памерах. Вот раз ты там, і ў гэты час, у гэты момант, вот тое, пра што я вот вельмі часта пытаюся ў сваіх гасцей. У гэты час, калі здаецца некая такая агульная глобалізацыя, там все это трансатлантычныя карпорацыі, усё гэта, дзе кожны набліжаецца адзін да аднаго, фізічна атрымліваецца. І ў гэты час мы гаворым, што мы вот тут вот раз вот тут камень такі паставім з нашай культуры, тут вот з музыкі там і ўсё астатняе, там мова, культура і прыгожая. Все, наши вот нацыянальныя каштоўнасці, але такое адчуванне, што мы хочам себе за муры нейкія загнаць у той час, калі там касмічныя караблі Маска ўжо вон так да Марса набліжаюцца. Ну, сапраўды, але ж нацыянальныя дзяржавы ніхто не адмяняў. Нават, мы не ведаем, што будзе ў будучыні. Мы ведаем толькі тое, што ў кароткатэрміновай перспектыве ўсё будзе прыкладна так, як яно ёсць сёння. А ў доўгатэрміновай перспектыве ўсё будзе нейкім іншым чынам. Дакладна як, цяжка сказаць. Але наколькі я магу меркаваць, тыя ж Злучаныя Штаты не збіраюцца адыходзіць ад канцэпцыі нацыянальнай дзяржавы. Тыя ж еўрапейскія краіны не збіраюцца, Германія не збіраецца аб'яднацца з Польшай і страціць некую там нямецкую ідэнтычнасць і польскую ідэнтычнасць. Гэта я не бачу такога тренда. Таму так ці інакш я думаю, што нацыянальныя дзяржавы будуць існаваць. І калі так, то нікуды не дзенецца і Беларусь. Яна таксама будзе існаваць і нейкім чынам развівацца. Калі захаваецца. Калі захаваецца. Але нават калі не захаваецца, то пры маім жыцці і пры вашым існаваў яшчэ, калі памятаеце, Савецкі Саюз. І быў час, калі зусім не падавалася, і нават мала хто думаў, што некім чынам ён скончыцца і з'явіцца некія 15 дзяржаў на месцы Савецкага Саюза. А вось гэта адбылося. Таму нават калі пойдзе найгоршы сцэнар зараз, то гэта не абавязкова, што так будзе назаўсёды. Мне вось так падаецца. Як вы лічыце, наколькі існуе магчымасць такую анклавам нейкім, там, не ведаю, нейкім пабудаваць сваю беларускую Беларусь за межамі Беларусі? То бок мы, ведаючы вялікую пагрозу таго, што можа быць страціць суверэнітэт Беларусь, пра гэта шмат гаворыць. Мы бачым вялікую пагрозу, нават калі суверэнітэт канчаткова не страціць, але што вот это русіфікацыя адбудзецца, і таксама гэта пагроза да знішчэння унутры Беларусі беларускага. Не, мы, конечно, верым, што там спойдзе некае ў падполле, недзе там будзе пад ніжэй плінтуса, але жыць, але рознае можна уявіць сабе. Калі доўга, як вы кажаце, працягнецца, калі гэтым рускім бетонам там усё будуць заліваць і напалмам расійскім, то захоўваць дзе-то патрэбна, але ці справіцца дыаспара з такім, эміграцыя справіцца з захаваннем, можа яна стварыць нейкую там беларускую Беларусь за межамі мацерыковай Беларусі? Паглядзім. Я вось учора пайшоў тут у Варшаве у бар з сябрамі, і там бармен размаўляе на беларускай мове, прадаюць нейкія дранікі, сядзяць людзі, размаўляюць таксама на беларускай мове. Я вось так паглядзеў, што тут некая невялікая такая Беларусь адбудавалася ў Варшаве, што мне было вельмі цікава. І гэта добра, але калі сур'ёзна, то павінны быць нейкія інстытуцыі, і павінны быць нейкія грошы, і павінны быць нейкія лідары, і асабліва ў доўгатэрміновай перспектыве. Гэта не будзе непроста, сапраўды будзе непроста. Павінны быць нейкія школы, магчыма, універсітэты, магчыма,
некія навуковыя арганізацыі і вось гэтым цяжка, сапраўды цяжка, таму вельмі не хацелось бы канчаткова страціць Беларусь як такую пляцоўку, дзе ўсё гэта існуе і павінна існаваць. Просто ведаеце, я чого так как бы я разумею, што часы змяніліся, зараз вось гэтая там як кажуць, інтэрнэт памятае ўсё, там IT і ўсё астатняе развіваецца, штучны інтэлект у тым ліку, але калі паглядзець на наших папярэднікаў, эмігрантаў ранейшых пакаленняў, яны ж таксама спадзяваліся захаваць, але мы нават жывучы ў Беларусі, нават цікавячыся нейкім там беларускім, калі не асабліва там ужо там зацята не паглыбляліся, але нам цікава, мы фактычна не ведалі про то. Для мяне, шчыра скажу, для мяне стала адкрыццём, што оказывается у Лондоне ёсць этая скарынаўская бібліятэка, про якую ніхто не чуў, мало хто, адзінкі, хто чуў там до 20-го года у Беларусі, што у Канадзе ёсць цэлы там беларускі нацыянальны інстытут, што у Аўстраліі таксама там нейкая была вялікая дыаспара, былі свае беларускія цэрквы, зараз уже іх не засталося, але было. І тое, што там назапашвалася, для нас у Беларусі яно как было тэра інкогніта, мы гэтага не ведалі. Да. Каб не дапаткаў той же самы лёс, тое, што мы робім. Глядзіце, вось зараз мы знаходзімся з вами ў Варшаве. Варшава гэта Польшча і Беларусь мяжуюць. Гэта ўсё вельмі блізка. І зноў жа ёсць жа інтэрнэт, сувязь, сучасныя тэхналогіі. Таму я думаю, што такога вось вымірання, якое, магчыма, адбылося недзе ў Аўстраліі ці ў Новай Зеландыі, калі скажем так, дыаспора пайшла сваім шляхам, а астатняе жыццё пайшло іншым шляхам. Зараз уже яно такім жа чынам не адбудзецца. Час змяніўся, тэхналогіі змяніліся, і дыстанцыя, якая была некалі вялікая, зараз яна шмат меншая. А у вас у Польшчы тут яна зусім невялікая, нават геаграфічна. Троху ёсць, да. Іншая справа, наколькі ёсць пагроза таго, што мы за час да таго моманта шчаслівага, калі, умоўна кажучы, муры рухнуць і мы зможам там вярнуцца ці там хаця бы там паехаць спакойна і вот так вот прынесці, як тыя Праметеі, як мы сабе ўяўляем, што мы як Праметеі там панясём гэтыя агні, мы вось з Андрэем, ён адмыслова прыляціць з Тэхаса, мы тут сядзем у Варшаве там на цягнік і там прыедзем, глядзіце, якую мы тут нацыянальную ідэю сфармулявалі, там Лявон Вольскі з новым альбомам «Эмігранты 2.0», ці «Мігранты вяртаюцца», скажа, паслухайце, там Лябедзька са сваім проектам Конституцыі, там яшчэ што-небудзь, а беларусы з таго боку там на заходнім бугу такія стаяць, калупаюць у зубе запальнічкай, кажуць, ведаеце што? Андрэй, едьце сабе ў Техас, а ты валі сваю Варшаву і рабіце там што хочаце са сваімі там сфармуляванымі ідэямі, і ты, Вольскі, хочаш там пра эмігрантаў спяваць, ідзі спявай там у барах у Варшаве, а ў нас свайго ўжо ёсць і фармулёўшчыкаў, і спявальшчыкаў, і канстытуцыя напісальшчыкаў. Наколькі такое вот верагодна, што несупадзенне вось гэтых шасцяронак двух частак падзеленага беларускага грамадства адбудзецца? Пабачым, і няхай сабе, напэўна, з'явіцца нешта іншае. Я ж спачатку размовы кажу, што павінен з'явіцца палітык з новымі ідэямі. Я прыватны грамадзянін, я магу нешта думаць, нехта яшчэ можа думаць нешта іншае, але павінен з'явіцца палітык, які аб'яднае беларусаў. Так як гэта адбывалася у 91 годзе, 94 годзе і потым у 20 годзе. І вось тады аб нечым можна будзе размаўляць. Зараз цяжка сказаць. І ці будуць, якія ідэі таксама будуць, цяжка сказаць. Але гэта не значыць, што вы павінны маўчаць і што я не магу сказаць то, што я думаю на гэтую тэму. Таму што мы таксама частка грамадства і, скажем так, што гэта ідэі маюць права на існаванне.
Безумоўна, я ж вот просто і баяўся про тое, что казаць, что как бы мы самі подумаем, что а мы там будем непатрэбныя і самі забудем, ну вырашым, ай тады что мы тут будем рыпацца, не будем нічога рабіць, будем жыць сваё жыццё, займацца там сацыялізацыяй, уладкоўваць тут сваё жыццё, а на Беларусь махнуць рукой. Вот гэта як пазбавіцца? Ну, не трэба махаць рукой на Беларусь. Кожны робіць тое, што ён можа. Вы журналіст. Вы сустракаецеся з рознымі людзьмі, размаўляеце, вы праводзіце эфіры, вас слухаюць людзі. Хацелася б, каб больш людзей слухала, але тым не менш у вас ёсць аўдыторыя. Гэта вельмі добра. І вось, ну, магчыма, ну, некія пэўныя ідэі, якія ну, ёсць у мяне, дзякуючы вам нехта пачуе, і у яго ці ў яе з'явіцца нейкая новая ідэя таксама. І ўжо гэта будзе добра. Гэта тое, што ну, для мяне з'яўляецца такой рэалістычнай мэтай. Так што дзякую вам за магчымасць. Андрей, але я хацеў бы вот яшчэ адзін как бы момант. Вот мы разважаем пра как бы важнасць і неабходнасць нейкай такой ну как бы падтрымання ўсяго беларускага, что цікавасць да беларускай гісторыі, там культуры, музыкі, там всяго астатняга. Мы лічым это важным. Мы лічым важным і неабходным там сфармуляваць нацыянальную ідэю там і все астатняе. Калі да гэтага часу беларусы так і не сфармулявалі нейкую нацыянальную ідэю, то можа ім гэта і не трэба? Можа вот такі шлях, вот мы кажам, что вот паглядзіце у Европе вот это нацыя будаўнічыя працэсы ўсе завяршыліся, у кагосьці там у 18-м, у кагосьці ў 19-м, ну у кагосьці можа быць у пачатку 20-го стагоддзя, но завяршыліся. А у нас тут 21-е стагоддзя, а у нас ні нацыянальныя ідэі, ні гэтыя працэсы нацыя будаўніцтва не завершаны. Ну можа такі шлях? Можа, гэта не наш шлях вот гэтых нацыянальных вот таких вот у класічным выглядзе працэсаў? Ну, можа, у нас нейкі асаблівы шлях, гэта цалкам магчыма. І гістарычны працэс, ён жа ніколі не спыняецца. Чалавечае жыццё, яно, скажем так, недастаткова доўгае, як нам падаецца. Але гэта не значыць, што працэсы спыняцца праз тыя ж 50 гадоў, 100 гадоў, ці 200 гадоў, ці, можа, 1000 гадоў. І таму, ну, так, ну, былі пэўныя абставіны, якія не спрыялі нацыябудаўніцтву ў 19 стагоддзі для беларусаў, але што адбудзецца ў 21 стагоддзі, гэта адкрытае пытанне. І так ці інакш будуць ісці нейкія падзеі і будзе ісці нейкае будаўніцтва. І калі захаваецца дзяржава, то гэта дзяржава так ці інакш будзе мець ну, некія ідэі, некія каштоўнасці. І вось толькі ну, я хацеў бы спадзявацца, што гэтыя каштоўнасці таксама у тым ліку будуць аснаваныя на мове культуры і ну, вось гэтым рэчам, якія дарагія для вас і для мяне, я ведаю. Ну да, і тут как бы сапраўды тут як данесці гэта людзям, ну будзем спрабаваць данесці такім чынам. Давайте можа быть такі каротенькі бліц, вот ваше бачанне, вот тая новая Беларусь, про якую мы шмат кажам, шмат разважаем, у вашым уяўленні гэта краіна з якім палітычным рэжымам? Гэта што? Гэта прэзідэнцкая краіна, парламенцкая, анархія, Вялікае княства літоўскае? Ну, не анархія і не княства. І чамусьці тут у Варшаве сярод вашых гасцей пэўныя ёсць такія ідэі, што прэзідэнцкая форма кіравання яно не вельмі добрая. Я лічу, што не абавязкова яно кепская. Таму можа быць і прэзідэнцкая форма кіравання, парламенцкая нармальная, гэта мы паглядзім. Ну, але гэта павінна быць нейкая форма ўлады, дзе людзі сапраўды ходзяць на выбары, за нешта галасуюць і іх галасы нешта вырашаюць. А дакладна парламенцкая ці прэзідэнцкая тут можна і так, і так. Дарэчы, наколькі я разумею, у тым же самым ЗША не ўсе маюць правам выбарчага голаса.
может быть сапраўды как бы мець права галасаваць, гэта яшчэ трэба заслужыць, і для беларусаў я маю на увазе таксама, каб не было вот гэтага там галасавання абы вот там за грэчку, умоўна кажучы, там ці яшчэ за што-небудзь. Ну, ЗША, калі ты грамадзянін, то ты маеш права галасаваць. Іншае пытанне, што не ўсе гэтым правам карыстаюцца, не ўсе цікавяцца. Але ну, некаму, скажем так, адбіраць права галасаваць у грамадзяніна, мне падаецца дзікаватай такой ідэі, я не ухваляў бы. У мінуўшчыне існавалі там маёмасныя цэнзы і некія пэўныя іншыя рэчы, але калі чалавек ну, ментальна здаровы, і ён з'яўляецца грамадзянам краіны, то ён мае мець магчымасць галасаваць на выбарах. Таму ніякіх такіх радыкальных зменаў тут я не збіраюсь прапанаваць. Андрей, вы верыце ў беларусаў? Вы верыце, што яны здольныя ну как бы так адстаяць ці дамагчыся ці адваяваць сабе сваю краіну? Так, я думаю, што краіна нікуды не дзенецца, яна будзе. І беларусы, нават магчыма тыя, якія ну, шмат не задумваюцца о пытаннях, якія мы з вами абмяркоўваем зараз. Тым не менш, яны беларусы, і ім падабаецца жыць у сваёй краіне, а не ў некай іншай краіне. І што, напэўна, гэта нікуды не дзенецца. А наконт вось так узяць і адваяваць са зброяй ці нечым такім, вось я не ведаю. Но я б не хацеў усё ж такі, каб нешта такое адбывалася, калі магчыма неяк мірна павырашаць пытанні, гэта было б шмат слушней, я лічу. Ну калі магчыма, а калі немагчыма, наколькі ўсё ж таки на ваш погляд ну как бы здольныя беларусы ўзяць зброю ў рукі? Ну, бралі ж у другой сусветнай вайне было шмат людзей са зброяй, і ў гісторыі далей можна прайсці і там знайсці шмат цікавых рэчаў. Ну таму гэта магчыма. Калі мы кажам пра ось Беларусь будучыню, ўсё ж таки мы разумеем, што моўнае пытанне давядзецца вырашаць, і ў такім выпадку дзяржаўная мова, якая і колькі? Ну, я лічу, што павінна быць беларуская мова дзяржаўная, але не трэба тут я лічу, што гаспадар Бабарыка меў рацыю, што калі ён казаў, давайте не будзем гэтае пытанне ў першую чаргу вырашаць. Гэта пытанні важныя, але ну, давайте да іх дойдзем неяк арганічна. Таму што гэтае пытанне могуць падзяляць занадта рана, а занадта рана падзяліць ну, сваіх прыхільнікаў, напэўна, гэта не слушны палітычны такі крок. С аднаго боку, да, я з вами згодны, з другого боку, мы ўжо колькі гадоў, дзесяцігоддзяў, калі не стагоддзяў чуем гэта. Ну вот калі вот саспее грамадства, будзе зручны момант, адпаведны эканамічны стан ці яшчэ не, вот тады мы пагаворым і пра мову, і пра культуру, і пра адраджэнне. А калі ён будзе, а калі не будзе, як зразумець, што гэты момант настаў? Ну вось хацелася б, каб Беларусь, акрамя таго, што была дзяржавай, была яшчэ заможнай дзяржавай, і каб быў у ёй дабрабыт. І магчыма, дарэчы, гэта адзін са шляхоў выйсці з цені вялікага суседа. Гэта пабудаваць эканоміку такім чынам, каб беларусы, якія жывуць у Беларусі, былі заможнымі людзьмі, больш заможнымі, чым тыя, якія жывуць на ўсход. І тады у культурным сэнсе, магчыма, шмат хто з грамадзян не стане глядзець на ўсход так, як яны глядзяць сёння ці глядзелі учора. Таму ну, гэта, ну, я лічу, што гэта слушны такі накірунак у гаспадара Бабарыкі. Мне гэта, ну, калі ён гэта казаў, мне гэта падавалася слушным. Добра, скажите мне, я тут досыць скептычна выказваўся наконт нацыябудаўнічых працэсаў, праз якія беларусы праходзілі. А як нацыя там мы сфармаваліся ці не? Сфармаваліся, але у нацыі не 9 мільёнаў, а менш. Я не ведаю колькі, але гэта некая меншая лічба.
То бок вот мы бярэм умоўна кажучы 9 там ці 10 мільёнаў беларусаў, але ў нацыю сфармавалася меншая колькасць, а астатнія большая колькасць я лічу. ну ў сэнсе не ўсе дзе там гэтыя мільёны, а толькі там пэўная колькасць, а астатнія што? Ну Насельніцтва. так атрымалася, што ну просто трэба ж паважаць таксама людзей, якія кажуць, што я рускі. Я просто ведаю такіх людзей. Яны кажуць, я вось рускі чалавек, хаця ён жыў і нарадзіўся у тым ці іншым беларускім горадзе, але ён па жыцці ўсім кажа, што я рускі. Ну вось што з гэтым рабіць? Ну будь рускі. Ну тады ты, напэўна, не беларус, ну ты рускі. Гэта окей. Але навошта такіх людзей цягнуць за шкірку у беларусаў? Не трэба. Хай жыве як хоча. Якім іншым чынам. Ну да, але не забываемся про тое, что беларусамі, на жаль, у наших умовах, скажем так, не нараджаюцца, а становятся. Бывае такое. Таму так. Добра, Андрей, що ж таки, нацыянальная ідэя ад Андрэя Даўбянецкага гучыць як? Ну вось я беру гімн БССР, крыху яго мяняю і зноў паўтараю гэтую фразу. Мы беларусы і паменш братняй Русі. Мы беларусы без братняй Русі. Вот можна сказаць так, амаль што у рытму і ў рыфму прапаноўвае нацыянальную ідэю наш сённяшні госць. Дзякуй вялікі, спадар Андрэй. Я не памятаю, ці ёсць у вас гэтая кніга. Калі не, у любым выпадку гэтую кнігу я вам дарую, калі што, памяняем на іншую. Дзякуй вялікі за ўдзел. Андрэй Даўбянецкі, мы беларусы без братняй Русі, ці паменей братняй Русі у Беларусі. Дзякуй вялікі яшчэ раз, да сустрэчы у Техасе, у Варшаве, ну і найперш у Беларусі. Дзякуй, спадар Зміцер. Дзякуй за магчымасць. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.